Ва ўзросце 61 года Кондратович падае ў адстаўку, пераязджае жыць сюды, у Пагародна, у свой маёнтак да свае сям'і. Тут ён і пражывае свае апошнія гады жыцця. Тут ён гуляў па гэтаму старажытнаму парку, закладзеным яшчэ ў 18 стагоддзі Людвігам Тышкевічам. Тут ён хадзіў па гэтых сцежках, каля гэтага возера. На жаль, сам палац не захаваўся. Ён быў спалены ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Цяпер на яго месцы пабудавалі адміністрацыйны цэнтр мясцовай гаспадаркі. Засталіся толькі фотаздымкі і малюнкі Напалеона Орды, на якіх палац выглядаў вось так.